Міністерства па надзвычайных сітуацыях крыху маладзейшае за газету «Звязда». Нам толькі споўніцца 20 гадоў, бліжэйшы час. Але на працягу ўсяго існавання нашага міністэрства мы вельмі плённа працуем сумесна з вашым выданнем. Ваш аўтар Валерыян Шклейнік, наш вельмі постоянный лауреат нашего конкурсу на освятление деятельности Министерства по надзвычайных ситуациях у сродках массовой информации. У нас есть сумесный проект «Живите у бяспецы». Кажуць, что не бывае шмат сапраўдных сяброў, але калі гаварыць пра ваше выданне, то, напэўна, для вас гэта выключэнне. У вас вельмі шмат сяброў, гэта вашыя падпісчыкі, а таксама гэта міністэрства і ведомства, і у тым ліку і Міністэрства па надзвычайных сітуацыях. І вы ведаеце, што заўсёды можете разлічваць на дапамогу выратавальнікаў. Ну і мы таксама ведаем, што ў нашым асноўным пытанні фарміраванню ў грамадстве культуры безопасности жизнедзейнасці вы нашыя галоўныя дапаможнікі, і толькі вы і толькі разам з вами можам вырашыць гэтае асноўнае пытанне, значна паменшыць гібель людзей у краіне ад знешніх прычын. Я віншую газету «Звязда» з такім вялікім юбілеем. Веру, што калі-небудзь і Міністэрства па надзвычайных сітуацыях будзе святкаваць такі юбілей. Ну а жадаю, і каб і надалей вы заставаліся самым любімым выданнем для вашых падпісчыкаў і для вашых чытачоў.